Здавён гісторыкі і даследчыкі шукаюць першую сталіцу магутнай дзяржавы Вялікага княства Літоўскага. Яна ўзнікла ў выніку далучэння да літоўскіх земляў Навагародскай зямлі. Першым князем дзяржавы стаў славуты Міндух, які атрымаў ад прадстаўнікоў папы карону як знак найвышэйшай улады ў Літве. Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае праіснавала больш за 5 стагоддзяў і пакінула ў гісторыі след як адна з самых дэмакратычных дзяржаваў Еўропы, дзе суіснавалі розныя народы і рэлігіі. Нягледзячы на тое, што княства больш як 200 гадоў таму спыніла сваё існаванне, яно застаецца адным з галоўных аб'ектаў вывучэння ў гістарычнай навуцы. Рост цікаўнасці да спадчыны Вялікага княства назіраецца і сярод беларусаў, што дазваляе асэнсаваць ролю і месца Літвы у нашай памяці. Версію Навагародка як першай сталіцы Вялікага княства Літоўскага яшчэ ў 1910 годзе паставіў пад сумненне лінгвіст, этнограф і археолог Эдуард Вальтер. У сваім артыкуле «Горад Міндоўга» або «Дзе шукаць Літовію 13 стагоддзя» навуковец звярнуў увагу на дакументы, непасрэдна звязаныя з каранацыяй Міндоўга. Захаваўся спіс дарчай граматы караля, выдадзенай у 1253 годзе Тэўтонскаму ордэну. Грамата дазваляе удакладніць як дату, так і месца каранацыі, якое названа імем самой дзяржавы. Выдадзена ў Літовіі у нашым маёнтку у год гасподні 1253 месяца ліпеня. Як лічаць гісторыкі, тым ліку і навуковец Томас Баранаўскас, Літвой магла называцца не толькі зямля, падначаленая Міндоўгам, але і канкрэтны маёнтак, якім валодаў кароль. Прыкладам, дамены шведскага караля таксама былі раскіданыя па ўсёй краіне і мелі назвы сталіцы дзяржавы – рэзідэнцыя Упсала. Згодна гэтай логіцы, маёнтак Літовія напраўду існаваў як адзін з важных аб'ектаў, у якім вялікі князь быў каранаваны. Вось толькі дзе шукаць гэтую загадкавую Літовію? Прафесар Вальтер звярнуў увагу на адну мясцовасць, дзе цяпер знаходзіцца вёска Латава, што ў Анікшчайскім раёне. Побач з вёскай аднайменны ручай, прыток ракі Швянтоі. Гэты ручай неаднаразова згадваецца ў тагачасных граматах для вызначэння мяжы балцкага племені селаў землямі Літвы. Назвы маёнтка Літовія і ручая Латава разглядаюцца як тоесныя, што дазволіла Эдуарду Вальтеру дапусціць, што ў гэтай мясцовасці і трэба шукаць маёнтак Літовія, у якім Міндоўг быў каранаваны. Вальтер сам наведаў Латаву ў 1935 годзе, аднак пошукі яго ні да чаго не прывялі. Тым не менш, ягоная версія не была забыта. Як падзяліўся з намі Томас Баранаўскас, цяпер на прыкмеце ў літоўскіх археолагаў знаходіцца нядаўна зафіксаванае гарадзішча Палатавіс, якое па ўсіх прыкметах нагадвае маёнтак Літовію, якую спрабаваў адшукаць прафесар Эдуард Вальтер. Перад тым, як туды накіравацца, мы вырашылі пабываць на суседнім гарадзішчы Шемелішкелі, якое звязваюць з легендарнай Ворутай. Если мы скажем, что городище Шемелишкели, это может кто-то не знать.
Но что скажем, что на Вороту поедем, это все знают. Это известное очень название. Оно циркулирует. И оно имеет явное происхождение вот с этого ручья. Это как он Варялис называется. Это та же самая корень. И, как мы знаем, это вообще для литовских замков 13-14 века очень характерно, что они получали название от гидронимов. Нягледзячы на тое, што гарадзішча Шеймелішкелі ў Літве да канца даследаванае, яно працягвае захоўваць адну важную інтрыгу, звязаную з яшчэ адной неафіцыйнай сталіцаю вялікага князя Міндоўга. Гэтае гарадзішча адзін з галоўных прэтэндэнтаў на званне легендарнае Воруты, у якой Міндоўг абараніўся ад свайго ворага Таўцівіла. Здесь был один эпизод, когда другие князья Миндаугаса положили в этом замке. Здесь произошла какая-то такая военная стычка, осада. Осада была неудачной, знаем. Миндаугас начинает выигрывать эту войну. И вот это единственный эпизод, который, можно сказать, конкретное место, где можно напрямую связать Миндаугаса с Ворутой. Так, если посудить по археологическим находкам, то мы ничего не нашли такого княжеского. Могу сказать, хотя многие спрашивали, и теперь где там такие регалии, наверное, это очень трудно. Аднаасобнай вярхоўнай улады ў Літве Міндоўг дасягнуў яшчэ ў сярэдзіне 30-х гадоў 13 стагоддзя, і адбылося гэта пад знакам вайны і крывавых перамог. Супраць Міндоўга выступілі жамойцкі князь Выкінд, галіцка-валынскі князь Даніла Романович, Лівонскі ордэн і рыжскае арцыбіскупства. Каб разбурыць гэту небяспечную кааліцыю, Міндоўг ідзе на прамыя стасункі з Рымам і ў пачатку 1251 года прымае каталіцтва. Гэты палітычны крок дапамог вялікаму князю выйсці з барацьбы пераможцам і захаваць уладу. Адна з важных перамог адбылася ля сценаў драўлянага замка Воруты, фактычна адразу пасля хрышчэння князя. Прафесор Гінтаўта Забела лічыць, што замак Ворута знаходзіўся на гарадзішчы Шемянішкелі. Двухслойное городище, то есть самый нижний слой – это 13 век. Долгое время мы не знали, как датировать, 13-й, первая половина или середина этого, но никакого более раннего культурного слоя нет. Деревянный замок, стены были такой смешанной столбовой конструкции, там такие, наверное, дубовые столбы стояли. Был очень уникальный случай, там по другую сторону. Есть маленький ручеек, который называется Волупис. Это чтобы вал, он получил название, тот, что вал перегораживал этот ручеек. Сделали разрез этого вала, и оказывается, на основании этого вала есть такая кладка деревянная, чтобы попросту земля хорошо держалась, и очень хорошо сохранились деревья, сделали спил с одного такого бревна и отдали на дендрохронологическую экспертизу, да, и даже я сам удивился, когда получил дату. Там делали это все в Клайпеде, 1232 год. Што можа сведчыць за тое, што Ворута знаходзілася менавіта на Шеймянішкельскім гарадзішчы? Па-першае, да нападу на Воруту Міндоўг знаходзіўся ў памежнай зоне, бо вёў перамовы з магістрам Лівонскага ордэна Андрэем Штырландам. Менавіта ў гэты час вялікі князь быў ахрышчаны. Па-другое, рыцары Лівонскага ордэна удзельнічалі в абароне Воруты і дапамаглі Міндоўгу хутка адбіць наступ жамойцкага князя Таўцівіла. Гэта можна было зрабіць у непасрэднай блізкасці ад Жмудзі. Акрамя таго, назвы абарончых цэнтраў Літвы ў большасці сваёй гісторыкам вядомыя. Сярод іх замак Ворута нідзе не сустракаецца.
З мясцовых паданняў гарадзішча Шемянішкелі больш вядомая як гара Варута. Побач працякае ручай Варяліс або Варюкас, што перагукаецца ўсё з той жа Ворутай. У сувязі з гэтым даследчыкі дапускаюць, гарадзішча Шемянішкелі, як нішто іншае, найбольш падыходзіць да месца, дзе стаяў замак Ворута. Самай вялікай інтрыгай у літоўскай версіі месцазнаходжання рэзідэнцыі караля з'яўляецца тое, што паміж маёнткам Літовія, што шукаў прафесар Эдуард Вальтер, і гарадзішчам Шемянішкелі, Ворутай Міндуга, усяго толькі 9 кіламетраў. Нам вельмі захацелася пабачыць нядаўна адкрытую, так бы мовіць, сапраўдную рэзідэнцыю Міндуга. І разам з Томасам Баранаўскасам накіраваліся на захад у раён вёскі Палатавіс. Каб дабрацца да гарадзішча, што было выяўленае ў 1997 годзе, неабходна з шашы з'ехаць у лес у бок вёскі Палатавіс, што ў Анікшайскім раёне Літвы. На падыходзе да гарадзішча мы сустрэлі геадэзістаў, якія рабілі замеры прылеглай тэрыторыі. Перад самым пагоркам стаіць знак «Палатавіс Пелікалніс». Гэта і ёсць гарадзішча Палатавіс, або, як лічыць гісторык Баранаўскас, маёнтак Літовія Латава, схаваная між соснамі і ялінамі. Вполне очевидно, насчет речки то сомнений нет, что в описании границы Лонии, Литовия и теперешней Латвы это тождественно, потому что описание границ не дает возможности слишком где-то отклониться от этого определенного места. И есть еще одно описание границы, где упоминается уже не речка Литовия, а городище по имени Летов. Так и написано «Борхваль номине Летов». Удалось это обнаружить только в 1997 году. Это типичное городище, это весьма небольшое, диаметр 30 метров, площадки у одного бока к ней примыкает вал, стояло замок, имение. Было небольшим, но к нему прилегало еще какое-то поселение. Мог быть и какой-нибудь костел. Если думать, что Миндугас здесь был коронован, а почему, так надо думать, так все довольно просто, потому что документ, который записан, что выдан в имении именем Литовия, он был выдан по случаю коронации. Там была дарственная грамота для Тевтонского ордена. Записывалось несколько властей в Западной Литве, в Жемайтии, в Ятвяжских землях. И если уж так логично предположить, что именно здесь, где-то в окрестностях этой Литовии, Летов, и должна была происходить коронация. Цяжка сабе ўявіць, што гэты пакрыты лесам невялічкі пагорак мог быць умацаваным гарадзішчам вялікага князя, у якім Міндуг быў ахрышчаны, а праз пэўны час і каранаваны. Што казаць, яно выглядае бедна і, скажам так, не па-каралеўску, у адрозненне ад стромых валоў нашага Новагародка. Тым не менш, на сёння гэта адно з самых праўдападобных месцаў па колькасці прыведзеных довадаў, дзе магла адбыцца каранацыя Міндуга. Зрэшты, гарадзішча яшчэ не даследаванае, але выпадковыя знаходкі ўжо гавораць пра тое, што яно існавала ў часы Міндуга і магло быць тым самым маёнткам Літовія, якое прыводзіць дакумент 13 стагоддзя. Это очень удобное место, действительно, потому что коронация была организована Ливонским магистром Тевтонского ордена.
он был посередником между Миндаугасом и Папой Римским. Он изготовил эти короны, и он лично участвовал в этом. И чтобы такой делегации ехать в Литву, в которой еще не окончилась окончательно внутренняя война, наверное, не пожелали бы очень глубоко заезжать в Литву. А здесь есть пограничье уже с Силонской землей, которая была малонаселенная. Ці не азначае гэта, што месца каранацыі Міндоўга цяпер знойдзена. Бясспрэчна, версія літоўскіх гісторыкаў наўрад ці знойдзе вялікую падтрымку сярод беларускіх навукоўцаў. Здагадкі і дапушчэнні, прыведзены на карысць гарадзішча Палатавіс, усяго толькі навуковая гіпотэза, няхай і вельмі праўдападобная. Такім чынам, Новагародак, Кернава ды іншыя гістарычныя цэнтры ўсё яшчэ з'яўляюцца асноўнымі прэтэндэнтамі на званне першай сталіцы Вялікае княства Літоўскага. У Беларусі вельмі папулярная версія Новагародка. Часткова яна абапіраецца на згадках Мацея Страйкоўскага, а таксама густынскага летапісу. Густынскі летапіс паведамляе цікавыя і дагэтуль невядомыя звесткі пра Міндоўга, згодна якім вялікі князь яшчэ за 5 гадоў да прыходу ў каталіцызм ахрысціўся ў праваслаўе ва ўласнай рэзідэнцыі ў Новагародку. Аднак гэта не пацвярджаецца іншымі крыніцамі. Складзены ў 17 стагоддзі густынскі летапіс прыводзіць невядома адкуль узятае паведамленне, і таму спецыялістаў не знаходзіць даверу. Як лічыць гісторык Вячаслаў Насевіч, сталіца дзяржавы зусім не абавязкова была месцам каранацыі. Прыкладам, Даніла Галіцкі амаль у той самы час, як і Міндоўг, таксама атрымаў ад папы карону. І адбылося гэта не ва Владзіміры Валынскім ці Галічы, а ў Драгічыне час паходу на яцвягаў. Тым не менш, паміж беларускімі і літоўскімі гісторыкамі па некаторых важных пытаннях стварэння Вялікага княства яшчэ і дасюль існуюць прынцыповыя разыходжанні. По-моему, есть такое заблуждение, которое внесли историки первой половины 20 века, что начали искать столицу Литвы как таковую в одном месте в 13 веке. Это, если бы такую нашли, был вообще уникальной историей, наверное, случай в истории целой Европы. Первые государства, когда они становились и возникали там в первые столетия, столица была там, где был в то время великий князь или король, или какой-то другой предводитель этого государства. И из этого, наверное, происходят и все эти такие разные толкования о столице, что она была перенесена, там была в Кернаве, потом в Таркай, потом в Вильнюс, она вроде бы кочует. Ну, естественно, так и было попросту. Ну, и потом только остались отголоски. То-то в Новогрудах то же самое. Ну, где был Миндаугас, там была столица. Попросту такое было время. Вот, наверное, это объясняет чуточку, почему Миндаугас такой он неуловимый, как говорят. И везде есть, и конкретно нет нигде. Вялікая зацікаўленасць да тых публікацый з беларускага боку, якія, ну так бы мовіць, не крыклівыя, не агрэсіўныя, а памяркоўныя, з якімі можна знаходзіць пункты перасячэння. І мяне неаднаразова запрашалі ў Літву, каб я выкладаў, аргументаваў свой пункт гледжання, і мы стараемся ўлічваць пазіцыі літоўцаў. Увогуле, прафесіяналы у любой галіне, не толькі ў гісторыі, заўсёды знайдуць агульную мову. Як правіла, вось гэтыя канфлікты, яны актыўна жывуць у каленавуковым асяроддзі, сярод, так бы мовіць, аматараў гісторыі, якім вельмі падабаюцца простыя і адназначныя адказы.
А знайсці адназначны адказ, які б задаволіў абодва бакі, сапраўды вельмі цяжка. Прафесіянал, ён разумее, што было трошачкі так, трошачкі этак, а масавай грамадскай свядомасці гэта не падабаецца. Не, дык хто былі заславальнікі Вялікага княства? Нашыя продкі ці іх продкі? І да ці не. Вось і з іх боку, і з нашага боку гэта галоўная прычына працягвання спрэчкі. Складанасць у сумесным вывучэнні спадчыны Вялікага княства літоўскага палягае яшчэ ў тым, што ў пачатку 20-го стагоддзя беларуская, так і літоўская гістарычныя школы развіваліся паасобку. Навуковыя даследаванні вяліся ў часы ўзлёту нацыянальнай самасвядомасці, і кожная нацыя лічыла сваю ролю ў фармаванні Вялікага княства галоўнай і вызначальнай. Историки занимались сотворением идентичности, и одна и другая сторона искала тех пунктов, которые нас различают. Если мы раньше пытались найти аргументы, почему вот это совместное государство, Великое княжество Литовское, было ли только литовским, только белорусским, так сейчас вот взгляд литовских историков, он говорит о нашей общей истории, о нашем общем культурном наследии, и уже такие споры, как кто были самыми важными, кто были творителями вот этого государства, литовцы или белорусы, для литовцев, литовских историков не играют никакой роли, потому что, в принципе, но мы сейчас все время говорим, что да, творцами вот этого государства были литовцы, но в это понятие литовец тоже входила и белорусскость, и литовскость, и польскость, и так далее, и так далее. Это значит, что когда мы говорим о литовцах, мы тоже через этот термин, мы тоже себя более-менее отождествляемся и с сегодняшними белорусами. У адрозненне ад літоўскай гістарычнай школы, беларуская прайшла свой ці не самы пакутлівы шлях. Гэта не магло не паўплываць на далейшае развіццё нацыянальнай ідэі сярод беларусаў. И одночасово помеж 1919 и 1921 на отлеглости 300 километров повстало 3 университета с гістарычнымі школами Великого княства. В Ковне, в Каунасе, литовский, у Вильни, польский, Стефана Баторы, у Минску, БДУ, где мы зараз с вами. И так само склалось 3 школы, и каждая глядела, имела свой позірк. Але литовская школа вытрывала, это была незалежная краіна, у іх не было 1937 году, яны працягвалі пасля вайны займацца студыямі Великого княства. Польская школа у поўным складзе з Вільні з'ехала, Віленскі універсітэт быў зачынены, гэта новы універсітэт, вот, які сёння ў Вільні, гэта нават не даваенны, яны з'ехалі ў Торунь, дзе не было універсітэта, на былые немецкие земли. И там дзейнічае дагэтуль Віленская школа. На жаль, беларускую школу, вельмі такую, я бы сказал, цікавую, новую, професійную, з добрымі прафесіянальнымі выкладчыкамі знішчылі в тэроры 30-х годов, знішчылі. І пасля вайны школы ў БССР, гэта моя думка, не існавала. Існавалі некаторыя гісторыкі. Но школа, калі мы кажам школа гістарычная, мы маем на ўвазе працэс, дзе мы маем аспірантаў, студэнтаў, вучняў, дзе мы маем калектыў даследчыкаў, дзе мы маем часопіс, які звяртаецца да чытачоў са сваімі поглядамі. Гістарычнага часопісу за савецкія часы ў нас не было. За апошнія гады незалежнасці ў нашай дзяржаве паўстала беларуская нацыянальная гістарычная школа, якая без перабольшвання зрабіла значны рывок у вывучэнні агульнай спадчыны Вялікага княства. Вось толькі ці гатовыя мы да больш актыўнага супрацоўніцтва з нашымі суседзямі, літоўскімі, польскімі і ўкраінскімі навукоўцамі. Трэба, каб дарасло тое пакаленне, якое вучыцца па падручніках незалежнай Беларусі. І калі яно дарасце да вось
таго ўзросту, калі гэтыя людзі будуць прымаць прынцыповыя рашэнні на дзяржаўным узроўні, ўсё пачне мяняцца вельмі хутка. І пакаленні ж змяняюцца не толькі ў нас. Для сучасных еўрапейскай, скажам так, культурнай эліты, вось тое, што яны даведаліся першым, а даведаліся яны літоўскі пункт пагледжання, яго ўжо цяжка чымсьці выцесніць і замясціць. Але прыйдзе час, калі і ў грамадскай думцы Еўропы гэтыя погляды будуць канкурыраваць. І новае дарастаючае пакаленне будзе ўжо выбіраць і ацэньваць, які з іх больш слушны, і паступова сітуацыя зменіцца і ў Еўропе. Проста гэта вельмі павольны такі працэс.